Рэжым Лукашэнкі прапановаў Польшы вызваліць Анджэя Пачобута у абмен на выдачу Паўла Латушкі. Пра таемныя перамовы паміж Менскам і Варшаваю апавёў былы міністр унутраных справаў і адміністравання Польшы Мар'юш Камінскі у інтэрв'ю польскаму тэлебачанню «Рэпубліка». Субота, 3 жніўня. У эфіры Белсату аб'ектыў з галоўнымі падзеямі дня. Для вас працуе Александр Баразенко і сёння ў нашым выданні. Як дамагчыся вызвалення палітычных вязняў і пераадолець крызіс у дэмакратычных сілах? У Вільні распачалася 3-я канферэнцыя «Новая Беларусь». Як мы будзем дзейнічаць падчас чарговых безвыбараў? Што яшчэ мы можам зрабіць, каб выцягнуць людзей з турмаў? Як не дапусціць жалезнай заслоны і дапамагчы беларусам у выгнанні? Не разумеюць жартаў і адчуваюць уласную беспакаранасць. Чаму сілавікі так любяць гэтак званыя пакаянныя відэа? Это может быть статья, например, про истязание человека, потому что здесь человека заставляют, причиняют ему, скорее всего, не только моральный, но и физический вред, дабы он это сказал на камеру. Новыя міністры ў аб'яднаным пераходным кабінеце і падпісанне дамовы аб стратэгічнай супрацы «Платформа 2025». Такі вынік першага дня канферэнцыі «Новая Беларусь», што распачалася ў Вільні. Пра што размаўлялі і пра што спрачаліся прадстаўнікі дэмакратычнай супольнасці, апавядзе Кацярына Гардзеева. Больш за 250 гасцей, прадстаўнікі амаль усіх беларускіх дэмакратычных структураў і партыяў сабраліся на канферэнцыі «Новая Беларусь» у Вільні. Цягам 2 дзён у гэтай зале абяруць стратэгію супрацы на наступны год. Надеюсь, что мы придем к какому-то единому знаменателю по поводу 2025 года, потому что это важное событие там будет. И мы должны подходить во все оружия, мы должны понимать, что мы должны делать. Конференция, перш за ўсё, гэта мажлівасць сустрэць людзей, якіх не бачыў цэлы год, паразмаўляць, наладзіць сувязі, абмяняцца, можа быць, контактамі з новымі людзьмі. Это нагода приехать и побачиться, як я уже тут кажу в кулуарах, пощупать пульс, ті, хто живы, ті, хто ўжо не. Традыцыйна канферэнцыя пачалася з вітальнай прамовы Святланы Ціханаўскай. Нацыянальная лідарка звярнулася да беларусаў са словамі падзякі. Калі дапамагаеш іншым, то ў тваім жыцці, у тваіх учынках, у бяссонных начах, месяцах, а часам і гадах безвыходных з'яўляецца сэнс. Гэта складана, але гэта мацуе адчуванне, што ўсё недарэмна. Удзельнікі канферэнцыі прааналізавалі падзеі мінулага года, ацэнілі дасягненні і стан дэмакратычнага руху, а таксама далі справаздачу о праектах, старт якіх быў абвешчаны на леташніх панелях. У мінулым годзе на канферэнцыі «Новая Беларусь» быў прэзентаваны праект пашпартоў Новай Беларусі. Што адбываецца з гэтым праектам цяпер? Наколькі мне вядома, то праект працягваецца. Я кансультую офіс Святланы Ціханаўскай па гэтым пытанні. Быў наняты дырэктар органа выдачы. Я упэўнены ў тым, што ёсць перспектывы міжнароднага прызнання. Гэта не простая задача, і будзе вельмі складана рэалізоўваць, але тым не менш ёсць алгарытмы, якія нам дазволяць рухацца ў гэтым кірунку. Галоўнай тэмай канферэнцыі сталася вызваленне палітвязняў. Пра вынікі гучнага абмену расійскіх палітычных зняволеных і адсутнасць сярод вызваленых беларусаў гавораць і падчас выступленняў, і ў кулуарах. Гэта проста такі боль, вялізны боль, нават ад таго, што, ў прынцыпе, мы не маглі нічого паплываць. Ад гэтага балюча яшчэ. Таму што адна рэч, калі ты паспрабаваў, ты мог і не атрымалася. А іншая рэч, калі у цябе нават не было магчымасці. Гэтая сітуацыя з абменам паказала, што ёсць інструменты, і нам трэба знайсці магчымасць так націснуць на Лукашэнку, каб людзі пачалі выходзіць з турмаў. У гэтыя хвіліны адбываецца галоўная падзея дня – падпісанне платформы 2025. Асноўнай мэтай платформы – гэта дэлегітымацыя рэжыму Лукашэнкі, каб імітацыя выбараў не была прынята ні ўнутры Беларусі, ні за яе межамі. Мэта платформы – гэта усімі сродкамі дамагацца вызвалення палітвязняў самымі рознымі і ціскам, і перамовамі. Мэта платформы – гэта даваць максімальныя магчымасці мабільнасці беларусаў. Вядома, што праз падпісанне дакументаў аб'яднаная апазіцыя адмовіцца ад плану байкоту прэзідэнцкіх выбараў 2025. Да якой жа стратэгіі ў выніку будуць заклікаць беларусаў, пакуль трымаюць у таямніцы. Зараз платформы накіраваныя сапраўды не на байкот, а на актыўныя дзеянні.
Падчас першага дня канферэнцыі «Новая Беларусь» агучылі чарговае прызначэнне. Гэтак месца былога прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінета ў справе нацыянальнай бяспецы і абароне Валерыя Сахашчыка заняў Вадзім Кабанчук. Чым вядомы новы міністр, апавядзем заўтра у праграме «Тыдзень». Кацярына Гардзеева, Белсэт. Падчас канферэнцыі «Новая Беларусь» сябра каардынацыйнай рады Андрэй Ягораў заявіў, што, на ягоны погляд, сёння магчымае прызнанне легітымнасці рэжыму Лукашэнкі. Таксама палітык патлумачыў, дзеля чаго можна пайсці на такі крок. Я б абмяняў прысутнасць, напрыклад, еўрапейскіх паслоў у Беларусі, калі гэта дазваляе вызваляць палітычных вязняў у масавым парадку і рухаць сітуацыю ў Беларусі да больш спрыяльнай для дзейнасці грамадзянскай супольнасці. Я думаю, што ўсе нашы рэсурсы сёння, якія ёсць у дэмакратычных сілаў, трэба скіраваць на прыярытызацыю пытання вызвалення палітычных вязняў і зрабіць пытанне вызвалення палітычным вязням галоўнай умовы любога супрацоўніцтва і перамоваў, якія могуць быць з рэжымам. Без пачуцця гумару і годнасці сілавікі сталі часцей запісваць гэтак званыя пакаянныя відэа з беларусамі. Прычынаю таму робяцца не толькі правапарушэнні, але і проста жарты на адрас гэтак званых праваахоўнікаў. Тэму працягне Наста Печанькова. Дзве магілёўкі каталіся ў саколках з надпісам «Мілфіцыя». Слова ўтварылася пры злучэнні міліцыі і мілфы. Апошняе азначае сексуальная маці векам ад 35 да 45 гадоў. Відэа набрала ў тык-току амаль 1 мільён праглядаў. Сілавікі гумору не ацанілі. На тык-токерах склалі 4 пратаколы, канфіскавалі байкі і прымусілі жанчын запісваць гэтак званае пакаяннае відэа і прызнацца ў павазе да міліцыі. Так 20 что никакое. Не ацанілі сілавікі і своеасаблівага віншавання 15-гадовага случака, якому на дзень народзіну сябры падаравалі фэйкавае затрыманне. Да арганізатараў пранку прыехалі сапраўдныя амапаўцы. У выніку пратаколы за дробнае хуліганства і сотні ў ізалятары. А ў берасці затрымалі маладзёна, які зняў жартаўлівы ролик пра даішніка і выклаў яго ў тык-ток. А вот такого вы чик-шрика видали? Прячется. Чаму міліцыянты гэтак жорстка рэагуюць на бяскрыўдныя жарты, а рэжым дае ім карт-бланш? Асабліва пасля 2020 года беларускай уладзе вельмі важна стварыць такой станоўчую псіхалагічную атмасферу для сілавога блока, тым лепей праз магчымасць здзяйсняць такія захады, прыніжаць тых людзей, якія нешта думаюць кепскае пра міліцыю. На пакаяннае відэа трапляюць не толькі жартаўнікі, але і тыя, хто наважаецца на крытыку. Гэтак у горадні затрымалі мужчыну, які зняў і выклаў у тык-ток відэа чаргі ў мясцовыя даі. Яшчэ раней у няміласць трапіў беларус, які апублікаваў у сацыяльных сетках фота разбітых дарог, а іх пашырылі незалежныя медыі. На знятых сілавікамі відэа мужчына раіць беларусам у выпадку праблемаў звяртацца да дзяржаўных органаў. Данные действия вполне могут подпадать под уголовный закон, то есть это может быть статья, например, про истязание человека, потому что здесь человека заставляют, причиняют ему, скорее всего, не только моральный, но и физический вред, дабы он это сказал на камеру. Публічнае выбачэнне сілавікі пачалі практыкаваць яшчэ ў 2018-м. Розгалас атрымаў выпадак затрымання 16-гадовага Менчука, якога прымусілі перапрашаць на камеру за поху помніку гарадавому. Я искренне раскаиваюсь за то, что причинил вред этому памятнику сотрудникам милиции. Пасля 2020-го такія выбачэнні сталіся масавую практыкаю. Іх героямі сілавікі часцяком робяць палітычных апанентаў. Праз прыніжальную працэдуру прайшоў журналіст і праваабаронца Андрусь Мядзведзеў. Это даволі цяжка зрабіць людзям з гонарам і годнасцю. Але все ж таки я б раіў не геройстваваць, калі рэальна ёсць магчымасць вызваліцца. Паводле эксперта, асобы, якія пад прымусам пагаджаюцца запісвацца ў пакаянных відэа ці нават падпісваюць пагадненні аб супрацы, даўно перасталі лічыць здраднікамі. Палітолог Андрэй Казакевіч дадае, гэта пакаянная практыка шкодзіць праваахоўнай сістэме. У доўгатэрміновай перспектыве гэта кепска ўплывае на аўтарытэт органаў.
гэта зноў жа зніжае колькасць тых людзей, якія хочуць ісці туды працаваць, да, таму што яны думаюць, што яны там будуць такім займацца, да, яны будуць займацца там прыніжэннем людзей. Не спыняе сілавікоў нават век затрыманых. Гэтак адно з пакаянных відэа яны запісалі з 12-гадовым хлопчыкам. Той прызнаецца ў рассыланні лістоў аб мінаванні установаў Расіі і Беларусі, якія падпісваў імём свайго 9-гадовага знаёмага. Наста Печанькова, Белсат. Нехуткая паскораная працэдура. Беларусы сутыкнуліся з праблемаю тэрміновага атрымання пашпартоў. Звычайна гэта займае 2 тыдні, але цяпер чакаць трэба сама меней 3. Павышаны попыт на паслугу прызналі ў Міністэрстве ўнутраных справаў. На кругладзённы рэжым працы перайшоў цэнтр персаналізацыі дакументаў, куды скіроўваюцца звароты аб паскораным і тэрміновым вырабе пашпарта. На адмыслова адкрытай гарачай лініі Белсату пацвердзілі, што ёсць затрыманні ў выдачы дакументаў. І параілі звяртацца да кіраўніка пашпартнага аддзелу. Калі ён возьме справу на кантроль, тады працаўнікі маюць паспець выдаць дакумент згодна з прадугледжанымі законам тэрмінамі. У МУС кажуць, што паслуга тэрміновай выдачы пашпартоў даволі папулярная, асабліва ўлетку. Паводле выдання «Позірк» затрыманні звязаныя з выхадам з ладу новага абсталявання, набытага ў Кітаі. Беларусы абралі найлепшыя гарады для падарожжаў па краіне. Сёлета найбольш папулярнымі для турызму сталіся Берасце, Віцебск, Менск, Горадня і Гомель. Гэткія звесткі прыводзіць Інстытут сацыялогіі пры Нацыянальнай акадэміі навук. Даследнікі апыталі 900 беларусаў. Большасць сёлета не плануюць выезду за мяжу. Амаль траціна не падарожнічаюць увогуле. Сярод тых, хто збіраецца адпачыць па-за Беларусю, самы папулярны кірунак – Расія. Яе абіраюць як найбольш даступную з гледзяча транспартавага злучэння і фінансаў. На другім і трэцім месцы Турцыя і Егіпет адпаведна. Там беларусы аддаюць перавагу адпачынку ў фармаце «Усё ўключана». Сезон кавуноў толькі распачаўся, аднак набываючы сакавітыя і салодкія плады, варта памятаць правілы бяспекі, нагадваюць у Міністэрстве аховы здароўя. Гэтак нельга купляць кавуны ў месцах несанкцыянаванага гандлю і каштаваць іх з прылаўка. Падаваць на стол трэба таксама правільна, папярэдне вымыўшы са шчоткаю, абдаўшы кіпнем і халодную вадою. А вось у ЗША сёння, 3 жніўня, адзначаюць нацыянальны дзень кавуна. З гэтай нагоды салодкімі пладамі пачаставалі і насельнікаў у арагонскім заапарку Портленду. Ці прыйшоўся ім кавуны да ўспадобы? Пакажам без каментара. І на гэтай сакавітай ноце завяршаем выданне аб'ектыву. Для вас працаваў Александр Баразенко. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.